Бажніца, храм беларускай чыгункі. Дзень добры, Барановичы. Чы-чы-чы, чыгуначны вакзал. Мушу зарыентавацца, куды мне трэба ісці. Сказалі, што я павінен спачатку знайсці плошчу Леніна, а пасля плошчы Леніна будзе вуліца Савецкая. І вось вуліца Савецкая – гэта моя мэта. Функцію цэнтра выконвае вуліца Савецкая. Ось тут, наприклад, можна паглядзець, як яна называлася ў розныя гады. Марыінская, названая, дарэчы, заснавальнікам гораду Янам Развадоўскім, гонар сваёй дачкі Марыі. 15-19 год – это першая немецкая оккупация Гауптштрассе, галоўная вуліца. 19-21 год – Марыінская. Пасля 21-39, так, за палякамі, Шептыцкага. За 39-41 Савецкая вярнулася, так, пасля аб'яднання Беларусі. 41-45 год оккупанты вернули назву Марынская. Мне сказаў Алесь, который не хоча, каб яго здымалі на камеру, што вот адзін з неафіцыйных сімвалаў гораду – гэта верабей, і тут сустракаюцца закаханыя пары. Ну, гэта таксама, наколькі мне вядома, ось польскі канструктывізм 30-х гадоў. У 30-е гады цэнтральную вуліцу Барановичаў зрабілі брукаванай. То бок не проста брукаванай, а паклалі на яе базальтавы брук. Тут раней ляжаў шараговы беларускі брук, зроблены з беларускіх камянёў, а вось польскі ўрад наверх на нашыя беларускія камяні паклаў яшчэ і базальтавыя камяні. Больш шляхетныя, як кажуць. Вось гэта з базальту, так? Вось гэта вось... Так. Яно штогод, ну не штогод, а пасля кожнай рэстаўрацыі яно проста скарачаецца. До 70-х гадоў была праязная вуліца, а ўжо пасля зрабілі бульвар, і цяпер называецца бульвар Штакераў. Штакераў гэта горад ёсць такі ў Аўстрыі, наш горад побрацы. Калі я шукаў... Добрый дзень. Калі я шукаў по навігатару, як до вас добрацца, то мне яно і адправіла ў Аўстрыю. 870 кілометраў. У нас есть памятник Воробью, памятник Баши автомобилю, есть памятник Ленину так само. Помник Ленину есть. А есть район там, где вас могут побить? Да. Ходили на танцы. Кто у Дом офицеров бились, после танцев сбирались. По 100, по 300 человек. А то какие годы были? 90-е, так. 90-е годы были, так было такое. Историчная каштоўнасць. Да. Але ён уже все, ён разваливается, и никто ничего с ним не робит. Он стоит на балансе. Кресты ходили у парк танчить, а у центр Южный ходил танчить у ДК. И если кто с ДК пришел у парк, то все, и он чужий. Тут Пол Баранович, мабуть, мають карту поляка. Жыхары горада таксама ж яны з вёсак фактычна заселілі горад. Таму як бы мова захавалася. Але тыя чыноўнікі, которых нам сюды дасылаюць пастаянна, і тады дасылалі, яны русифікуюць горад пастаянна. А як наогул па архітэктуры падабаецца горад? Ну, прыемна хадзіць гуляць. Не. Тут архітектури не шмат. Я же молодий. Прабачце ж чаму? А таму што ён сапраўды быў закладзены як чыгуначны вузел. Я вось ішоў па Барановичах, тут у вас так даволі прыгожа, і брукаванка, і вось гэтыя дамы старадаўнія. А вам чамусьці не даспадобы, не? Ведаеце чаму? Таму што назвы не тыя. Вот глядзіце, Савецкая, камуністычная, Леніна. А калі б вы маглі выбіраць вось любы горад у свеце, які б вы выбралі? Калі жыць і пераязджаць уже, ну, зусім, я поехала в Гародню. Там просто адпачываеш, вось, ну, не ведаю просто. Ну, там по-еўрапейску. А тут не па-еўрапейску? Тут вельмі вялікі ўплыў усходняго суседа, я бы так назвал. Потому что тут вельмі шмат людзей, которые прикомандированы. Тут ёсць аэродром, ёсць некалькі там вайсковых самолетаў расійскіх. Яны тут жывуць, яны ўплываюць. Напрыклад, вельмі цяжка что-то зрабіць для горада, неважно, там, это беларуская культура, любое мерапрыемство цяжка зрабіць, потому что сидят у горисполкоме, сидят люди, якім, ну, реально ничего не надо, які вот привыкли так вот. Все як ёсць. Это беларускі характер. Просто цяжка насалоджвацца тым, дзе ты ёсць. Вот ты з'ездзіў куды-то там, вот тут прыйдзеш, ну што ты? Як мы з жонкай ездзілі на Літбір, прыйшліся па Лідзе, то Барановичы – гэта вёска.
Вяртаюся на Менск з баранавіцкага канцэрту. Жыхары Баранавічаў маюць прэтэнзіі да свайго гораду. А вось мне падалося, што і нічога, цікава, весела, добрае месца. І, магчыма, гэта нармалёва, такі сіндром турыста. Калі ты прыязджаеш на вечар, на канцэрт, то табе сапраўды цікава, весела. А калі жывеш пастаянна, увесь час на адным месцы, то бывае не так і весела, не так цікава, а нават і сумна. З вами говорить анёл, тэлефануе з просьбай вялікай, сёмую песню складзіце па ліку, сёмую песню кладзіце ў альбом. Алло, увага, говорить анёл, паведамляй, вы на улику пишите сумленно, а не для прилику, на сёмую песню дали вам дозвол. Давно написаны текстов 100, давно записана песню 100, ды сёмая не даецца ўсё. Праходзіць наскрозь сёмая, дагэтуль не моя, сёмая, няма жыцця, сёмая, спакою з ёй няма, сёмая, сёмая.